Иисус Христос. С вами Катерина и Владислав. И мы ведем прамы репортаж со СМЭП-16. Сёлетняя пілігримка з'являється вельми адметнай. Бо присвечана яна святкаванню 200-годдзя з дня нараджэння ксяндза Боско. Таксама гэтая пілігрымка была адметная тым, што яшчэ ніколі першая святая імша для пілігрымаў не была такой святочнай і ўрачыстай. Бо яе цэлебраваў біскуп Александр Яшырскі, і гэта была яго першая імша ў роднай парафіі у якасці біскупа. У гімназії вчився, міністрантом був, як ми, обмінав ти слов пустих, рятувати людей ти марив, вибрав Бог тебе, дав нам, і з удячністю ми сьогодні свої усмішки дарим вам. Тішимося ми, гоноримося, що біскуп Саша наш земляк, тримай нас всіх, веди до неба, який цудовний вибрав шлях. Менавіта тэматыка Езуса Христа, добрага пастыра, і радасць сустрэчы з ім і яго Евангеллем стане тэмай разважання сённяшняга першага дня 16-й ужо салезіянскай, да як далей моладзевай евангелізацыйнай пілігрымкі. Асабіста вельмі цешуся, што на распачацце пілігрымкі магу як біскуп цэлебраваць сваю першую святую мшу ў роднай парафіі, родным горадзе. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына, і Духа Святога няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амин. Обвящайте Пана вашим життям, ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Таму пачатак пілігрымкі быў вельмі ўзрушаны і хвалюючы. І з гэтымі пачуццямі мы вырушылі да Маці Божай Буцлаўскай. Падчас нашага шляху мы разважалі над дэвізам салезіянскай сям'і на гэты год. А гучыць ён так, як ксёндз Боско з моладдзю і для моладзі. Кожны дзень праз прызму дэвізу мы разглядалі канкрэтныя тэмы, такія як Сапраўдная радасць, спецыяльная адмысловая місія, любячая прысутнасць, абвяшчэнне добрай навіны, слугі валадарства Божага, пакліканыя, каб ісці і прыносіць плён. Цэнтральнае месца ў кожны дзень для пілігрымаў займала святая імша, з якой мы чэрпалі сілы, каб ісці далей да Маці Божай Буцлаўскай. Мы спадзяёмся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы цябе праслаўляем, з радасцю ўсклікаючы. Таким быў СМЭП у юбілейны год.
Ужо чакаем наступны 17 смэп. Ідзіце і прыносьце плён. Як ксёндз Боско з моладзю і для моладзі. З Богом! Да пабачэння! Вдячними блакитними вачима на Буцлаў глядзіць Беларусь. Буцлаўская панна Марыя дала нам апеку сваю. Маці Божая, Маці Буслаўская, да цябе ідзе моладзь салезіянская. Ты нас прытулі, падтрымай ад граху цяжкага берагай. Хапіўшыся за руку ксяндза Боско, мы прагнем брама неба дасягнуць. А каб гэты шлях быў больш просты, малітву узносім сваю. Маці Божая, Маці Буслаўская, да цябе ідзе моладзь салезіянская.